Нас судзяць за выказванне сваіх думак, за супольныя катанні на лыжах, за прагулкі па вуліцах пад парасонамі, але без парасонаў таксама судзяць. Судзяць за спевы у панадворках нашых дамоў, за чытанне кніг у метро, за неправільныя фіранкі на вокнах, за адзенне у неправільных колерах таксама судзяць. Нас судзяць часам толькі за тое, што мы ёсць. Нас судзяць і за малітву да Бога і накладаюць табу на неправільную малітву. Магутны Божа, ды не пускаюць яе ў эфір. Гэтай малітвы, так падаецца мне, сёння д'ябал баіцца найбольш. Судзяць за надпіс на асфальце аднаго толькі слова «жыве» і забіваюць за напісаныя два словы «я выходжу». Гэта вам не сюжэт з кнігі Джорджа Оруэлла 1984. Гэта Беларусь 21 стагоддзя, якую збудаваў кіруючы ў ёй рэжым. І ў нейкай меры кожны з нас у гэтым таксама памыкаў свае пальцы. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок. І на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі ў выглядзе самых розных выклікаў. Дзелюся з вамі такой інфармацыяй. На днях я ізноў атрымаў позву ў следчы камітэт. І заўтра, 22 красавіка 2021 году, я маю намер туды пайсці і о 10 гадзіне раніцы сустрэцца са следчай. З яе слоў мяне азнаёміць з вынікамі экспертызаў на экстрэмізм матэрыялаў майго YouTube-канала і некаторых выказванняў у сацыяльных сетках. Праўдападобна, заўтра, так як казала следчая, будзе таксама прынята рашэнне адносна таго, што ж рабіць у гэтай справе. Мова ідзе аб тым, заводзіць крымінальную справу на мяне альбо не. Нагадаю, гэта гісторыя пачалася 12 лістапада 2020 году. Што я думаю пра ўсё гэта? Думаю, калі б Хрыстос у наш час жыў у Беларусі, ён бы не ўцікаў у эміграцыю, чаго я таксама не рабіў. Не спыніўся б у прапаведаванні валадарства Божага, хоць і ведаў бы, што за абвяшчэнне навучання будзе абвінавачаны па палітычных матывах, бо інкрымінавана яму будзе захоп улады і прынясенне шкоды нацыянальным інтарэсам. Ісус, так як прадказваў зруйнаванне Іерусалімскай святыні, так бы ў Беларусі прадказваў бы развал усёй дзяржаўнай сістэмы, што будавалася апошнія чвэрцьстагоддзі і чым так ганарыцца кіруючы рэжым. Але вядома, такое кіраванне прывяло вельмі да небяспечнай рысы, да пагрозы існавання нашай краіны. Вядома, што дзяржава, якая будуецца на беззаконні і хлусні, не можа мець ніякай будучыні. Хрыстос, вядома, не выказваў бы ніякіх палітычных лозунгаў. Ён бы не казаў «я выходжу», не пісаў бы таксама слова на асфальце «жыве», але проста ішоў бы насустрач будучыні, насустрач гісторыі, бо няма найменшага сэнсу уцікаць ад таго, што прадбачана для цябе Божым провідам. А таму трэба проста
без страху ў сэрцы ісці наперад і пазаставацца чалавекам. Хто ж верыць у магчымасць у гэтым свеце жыць у духу праўды і справядлівасці, той і зможа асягнуць лепшы ўзровень жыцця. Так як некалі ў зямлю абяцаную увайшло тое пакаленне народу, абранага Богам, якое навучылася жыць паводле Божага закону, а не тое, што тужліва ўзгадывала жыццё ў няволі, жыццё ў беззаконні. У гэтым і ёсць жыццё чалавека, жыць па загадах Божых, так як сумленне кажа. Шкада, што сёння ў Беларусі створаныя такія ўмовы, што каб пазастацца чалавекам, трэба быць здольным пайсці амаль на крыж. Але ж хай будзе вядома нам, што і Христос пачуў словы «Ecce homo», «Вось чалавек», акурат тады, калі канаў на крыжы і прамовіў іх рымскі жаўнер. Страшна, сябры, не само цярпенне, крыж і смерць. Страшна ў зямных істаннях згубіць сваю чалавечнасць. Страшна стаць прыстасаванцам. Пазастаньмося людзьмі і давайце прасіць Бога у гэтыя дні, у гэту вясну, так як заахвочваў папа Францішак маліцца ў красавіку за людзей, якія рызыкуюць сваім жыццём, змагаючыся за асноўныя правы там, дзе пануюць дыктатуры і аўтарытарныя рэжымы, а таксама ў дэмакратычных краінах, якія перажываюць крызіс. Сябры, з намі праўда і Бог. Даслухалі да канца. Пастаўце падабайку, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках, пакідайце таксама свае каментары. Вялікі дзякуй вам за малітву, за падтрымку. Дзякуй таксама тое, што вы клапоціцеся, каб я пашоў туды на спатканне са следчым з адвакатам. Дзякуй за фінансавую падтрымку. Акурат дзякуючы вам, я заўсёды меў магчымасць заплаціць за паслугі адваката. Ну і сябры, як Бог дасць, а гэта ўжо сапраўды як Бог дасць, быць можа, мы убачымся з вамі і ў наступны раз у нядзелю. Ну, а як не дасць, такая воля Божая, што не значыць, што у Беларусі дабро не пераможа зло. Дабро пераможа. Будьце ўпэўнены. Важна ў сэрцы пазаставацца свабодным. Жыве Беларусь! З Богом!